Год назад гэтую сабаку разам з новорожанымі шчанюкамі выкінулі ў гарадской прамзоне. А сёння яна ўжо ў спаборніцтвах удзельнічае. Звярыную сям'ю падабралі мясцовыя валанцёры. Накармілі, падлячылі і пачалі шукаць новых гаспадароў. Шчанюкоў разабралі хутка, а вось маме Лізе не шчасціла. Домам заставаліся холодныя сцены гарадскога адлову. Так было на працягу некалькіх месяцаў. Мы ее как бы взяли на передержку, привели домой и уже через час решили, что она будет с нами. Вот. И мы не жалеем, конечно же, об этом. Она очень дружит со всеми животными нашими. У нас еще есть и котика дома. Вот. Очень любит детей. Такіх, як Ліза, у пінскім адлові некалькі дзясяткаў. Дагляд, лячэнне, стэрылізацыю ажыццяўляюць валанцёры установы «Аддана сябру». Дзякуючы іх намаганням, летась было спынена масавае забойства безнаглядных жывёл. Паўстала лагічная неабходнасць – знайсці кожнаму гадаванцу новага гаспадара. Зрабіць гэта хутка амаль немагчыма. Пошук расцягваецца на доўгія месяцы. Чтобы люди выбрали кого-то, нужно, чтобы они увидели, пощупали, поняли, что это их собака. Приводить в пункт отлова, где действительно много собак несчастных, это не очень, мы считаем, хорошо. Вот, поэтому искали какой-то выход. Вот, в интернете я наткнулась случайно на пёса-кафе Dog House. Это в Красноярске, где бездомные собаки несколько находятся, дружелюбные, конечно, воспитанные, привитые, абсолютно безопасные. И так быстрее у них пошло пристройство. Ажыццявіць задуманае вырашылі з дапамогай беларускага конкурсу сацыяльных праектаў «Social Weekend». Яго 15-ты сезон стартаваў напрыканцы снежня. Акрамя праекта «Пінская заабарончая установа» на конкурс было пададзена больш за 470 заявак з усёй краіны. У пачатку сакавіка пачалося народнае галасаванне. Сярод лідараў апынуўся і пінскі праект. Ад перамогі яго аддзяляе яшчэ 7 конкурсных этапаў. Калі праект пераможа, яго ініцыятары атрымаюць грашовы грант, на які будзе створана месца, якое самі аўтары называюць «Тэрыторыя дабрыні». Если браць ва ўнімання толькі сабак, скажам так, з цяжёлай судьбой, коих большинство. Соответственно, вот эта реабилитация собак, в том числе общение с человеком, с разными людьми, очень для них будет полезным. Паспрыяць перамозе пінскага заабарончага праекта, дарэчы, яшчэ ёсць некаторы час. Народнае галасаванне, у якім кожны можа прыняць удзел, працягнецца да 9 вечара. Татьяна Бутгусаім, Анастасія Цыкун, Александр Дзяшэнка, Тэлерадыёкампанія Брэст.